вечір, дівчинки і хлопчики. Салют усім! Рися, ось ти така розумна. Рмау, дякую. І шмат різних книжок прочитала. Ну, гэта безумовно так. Тоді, думаю, ти допоможеш мені розібратися у складаній ситуації. Яна, ти трапила у складаную ситуацію? Тебе хтось крыўдзіць? Толькі покажи, хто. І ми разом усёй колиханочною командой. Рися, дякую вялікі, але ніхто мене не кривдить. Тады што здарылася? А справа у тим, що одна моя знайома дівчинка вирішила посябравати з хлопчиком. А чаму б і не? Я таксама збираюся яшчэ больш пазнаёміцца з Данікам і, магчыма, стану яго лепшай сяброўкай. А вось і моя знайома дівчинка вирішила стати лепшою сяброўкой. Даніку? Тады я нічога раіць не буду. Не, Рыся, гэта дзяўчынка з Данікам незнаёмая. Яна выбрала лепшым сябрам іншага хлопчыка. А, тады добра. А ў чым праблема? А праблема ў тым, што яна не ведае, як звярнуць на сябе ўвагу. У нас на занятках многа дзяўчынак і хлопчыкаў. І яна не ўпэўнена, што хлопчык стане сябраваць менавіта з ёй. Ну, тут я магу параіць некалькі варыянтаў. А яны надзейныя, твае варыянты? У сэнсе. Ну, проста я ўжо параіла сяброўцы адзін. Цікава? І які? Ну, я тады якраз прачытала казку пра царэўну Несвіяну. Ведаеце такую казку, дзяўчынкі і хлопчыкі? Малайцы! Бачыш, Яначка, многія нашы гледачы гэтую казку цудоўна ведаюць. Ага. Вось толькі я не разумею, а што ты параіла сваёй сяброўцы? Як што? Плакаць? І навошта? Каб прынц, а дакладней гэты хлопчык, з якім яна вырашыла пасябраваць, яе суцяшаў, весяліў рознымі спосабамі. Прынцы ж у казцы так рабілі. Я думала, так бы яны і пасябравалі. Яначка, дык то ж казачныя прынцы. А тут звычайныя хлопчыкі. Яны не любяць, а нават баяцца, калі побач дзяўчынкі плачуць. Ой, вось моя знаёмая ў гэтым упэўнілася. Яна, як я і параіла, некалькі разоў падыходзіла да хлопчыка і пачынала плакаць. Ой, а ён пачаў ад яе бегаць, так? О, менавіта. Думаю, ён проста не чытаў казку. Ой, Рыся, а можа параіць дзяўчынцы плакаць побач з хлопчыкам з кніжкай пра Несмеяну ў руках? Толькі каб яму вокладку было добра бачна. Можа, тады хлопчык здагадаецца, што павінен рабіць. Вымушана цябе, Яначка, расчараваць. Хлопчыкі ўвогуле не любяць ныцікаў і плакс. Ды і многія дзяўчынкі таксама. Вось і я зараз падумала. Напэўна, мне б таксама не спадабалася, калі побач са мной хтосьці ўвесь час нудзеў. Нават калі б гэта быў самы прыгожы прынц. Ну вось, бачыш, таму твой спосаб і не спрацаваў. А якія яшчэ ты ведаеш спосабы? Думаю, дзяўчынка можа паспрабаваць увесь час хлопчыка чымсьці здзіўляць. Гэта чым, напрыклад? Ну, можна пачаць паказваць розныя прыёмчыкі. Ой, гэта значыць біцца з хлопчыкам, з якім хочаш пасябраваць? Ну, можна не з ім біцца, можна яго ад хуліганаў абараняць. А калі хуліганаў побач не будзе? Ну, тады прыёмчыкі таксама не падыходзяць. Так, Рыся, давай наступныя варыянты. Прывітанне, Яначка, салют, Рыся, добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Ой, прывітанне, Данік. Данік, Рмау! Добрый вечар! Як добра, што ты прыйшоў! Нам патрэбна твоя хлопчыковая парада. Парада, калі ласка, што ведаю, падкажу. Данік, адкажы, калі дзяўчынка хоча пасябраваць з хлопчыкам, што ёй трэба рабіць? Рмау, вось калі б дзяўчынка хацела б пасябраваць з табой, напрыклад. Нічога асаблівага гэтай дзяўчынцы рабіць не трэба. Як не трэба? А вось так, не трэба. Сапраўднае сяброўства будуецца не на нейкіх незвычайных якасцях і магчымасцях, якія трэба ўвесь час дэманстраваць. А на чым яно будуецца? Вядома, на ўзаемным інтарэсе. Правильно, Рмау! Данік, ты такі разумны, так проста растлумачыў складаную рэч. Я і сама так думала, але не ведала, як гэта Яначцы расказаць. Значыцца,
треба, каб сябрам было цікаво бавіць час разам, як нам усім у калыханцы, так? Менавіта так. І ніяких особих уменняў дэманстраваць не трэба? Не трэба. Мне, напрыклад, падабаюцца усе мае новыя калыханачныя сябры. Ты, Яночка, прыгажуня і разумніца. Ой, дзякуй, Данік. Топа, выдумшчык і фантазёр. Ага. А бушлік пяшчотны і дапытлівы. А я, Данік, пра мяне ты што можаш сказаць? А ты, Рыся, такая разумная і самастойная. У цябе ёсць чаму павучыцца. Значыцца, сябраваць можна з самымі рознымі дзецьмі, правільна? А не толькі з нейкімі асаблівымі. Менавіта, калі сябры розныя, яны узбагачаюць адзін аднаго. І ім вельмі прыемна быць разам. Рмаў, размаўляць пра самыя розныя рэчы, гуляць у гульні, якія падабаюцца усім. А яшчэ сябры павінны дапамагаць адзін аднаму. І робяць гэта проста так. Ага. Вось бачыце, як вы добра ва ўсім разабраліся. І мае парады вам амаль не спатрэбіліся. Ой, дзякуй вам, сябры! Я ўсё запомніла і перадам сваёй знаёмай. Спадзяюся, і нашы гледачы ўсё зразумелі. А зараз час уключаць дзеткам цікавы мультфільм. Між іншым, з сябрамі глядзець мульцікі вельмі прыемна. Так што глядзім разам! Мультик скончыўся, а зараз... Самы час навесці парадак у пакойчыку, ісці мыць тварыкі. Так, і чысціць зубкі. А потым глядзець самыя цікавыя сны. Дабраныч, сябры! Рмоў, мяккіх падушачак і пухнатых сноў усім. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.